Лукашенко згадав про правы чалавека. Немало сделано, особенно в области прав человека. Лукашенко подвел вынік працы свайго ўраду. Как временщики. День до вечера. Праца вучоных абурыла Лукашенку. Кому нужны эти докторские диссертации? Дэтэктыву глыбокім. Страшныя лічбы ад раёнкі ў Шаркаўшчыне. Вітаем, сябры! У наш чарговы выпуск навін. Пра гэта і іншыя падзеі ў нашым сённяшнім выпуску. Пачынаем. Лукашенко рыхтуецца да візіту Пуціна, які прымеркаваны да 25годдзя ўтварэння так званай саюзнай дзяржавы. Для гэта 5 снежня ён правёў адмысловую нараду. 25 лет исполняется нашим попыткам построить союзное государство. А перад нарадай ён сустрэўся з дзяржаўным сакратаром саюзнай дзяржавы Дмітрыем Межінцевым, дзе сярод іншых узгадаў і пра правы чалавека. Что касается нашей работы, я уже сказал, что немало сделано, особенно в области прав человека, равных прав. Тут, відаць, пад чалавекам ён меў на ўвазе сябе. Як вядома, так званую саюзную дзяржаву 25 гадоў таму Лукашенко планаваў стварыць пад сябе. А тут, як чорт з табакеркі, выскачыў Пуцін і зблытаў усе планы. Зараз вось прыйдзецца з ім сустракацца, клясціся ў дружбе, выказваць адданасць і неяк старацца выслізнуць у таго між пальцаў. Пра тую сустрэчу мы пагаворым у наступным выданні. 3 снежня Лукашенко правёў нараду з прадстаўнікамі Акадэміі навук, дзе вырашыў падкруціць хвасты вучоным, а то хлеб ядуць, а аддачы не даюць. Не будзе аддачы, самі адправяцца той хлеб вырошчваць. Недарэмна ж кіраўнік Уладзімір Гусакоў перад нарадай вывучаў працу аграрыяў. Хутка можа спатрэбіцца на практыцы. Лукашенко агучыў галоўны прынцып працы свайго ўраду. Мы в правительстве, Роман Александрович, работаем в данном случае как временщики. День до вечера, ну и ладно. А дальше? Усё як у гайдараўскай казцы. Только бы нам, мальчиш, день простоять, до ночи продержаться. Лукашенко подвёў рысу над працай вучоных. Исследования ради исследований, если они не отвечают задачам развития страны, это сизов труд. Потым Лукашенко падняў старшыню камітэта дзяржаўнага кантролю Васіля Герасімова, і той агучыў недахопы і даў карысныя парады. Трэба зацвердзіць, арганізаваць, змяніць, даручыць, вызначыць, прадугледзець, трансфармаваць, зацікавіць і ўзмацніць. А яшчэ на уровне министерств проработать не менее одной значимой научно-технической программы для формирования новой экономики страны и не менее одного значимого проекта для включения в госпрограмму инновационного развития на следующую пятилетку. А калі не будзе тых адкрыццяў ды вынаходніцтваў, то арганізаваць вучоным экскурсіі ў суды ды турмы, як робяць гэта для школьнікаў. Пасадзіць якого з вучоных у клетку, дык можа галава лепш запрацуе тады. А то бачыш ты, працаваць галовамі не хочуць, а зарплату захацелі, як у салігорскіх шахцёраў. Заработная плата профессорско-преподавательского состава должна быть, особенно профессора, доктора наук, не ниже заработной платы шахтера, чтобы у них была мотивация, стремление. Вось що Косінець захацеў. Лукашенко ему отказал. А за что платить? И потом, Александр Николаевич, вы что, не понимаете, как у нас защищают докторские и кандидатские? Вядома ж ён ведае, бо набліжаныя да яго вучоныя падсоўваюць яму савецкія распрацоўкі мінулага стагоддзя, або кітайскія распрацоўкі ўціраюць як свае. Ни черта не делают, да и делать ничего не могут, потому что ни черта не смысл в том, что они им поручены. Втирают очки начальству. Таму і абураецца Лукашенко працай вучоных. Кому нужны эти докторские диссертации? И мы потом, вы говорите, вот надо платить как шахтеру. Ну, шахтер накопал и на гора поднял, можно посчитать. Ну і напрыканцы нарады Лукашенко паведаміў, што ніколі ў жыцці не быў папулістам. Прежде чем вносить предложение о зарплатах, непопулярно перед выборами сказано, но никогда популизмом не занимался. Зараз папулізмам павінны займацца ягоныя чыноўнікі. Калі это слово пісаць у 2 словы. На наступны дзень, 4 снежня, Лукашенко павіншаваў Цэнтральную выбарчую камісію з 35годдзем. У многім дзякуючы вашым намаганням выбары ў Беларусі сталі інструментам сапраўднай дэмакратыі, галоўнай формай праяўлення суверэнітэту нашага народа,
адлюстраваннем яго палітычнай волі, гаворыцца ў віншаванні, няўхільнае выкананне законнасці ў дзейнасці цэнтр выбаркама садзейнічаюць забеспячэнню палітычнай стабільнасці, захаванню грамадзянскага міру і згоды. Няўжо Лукашенко жартуе? Да 1 красавіка яшчэ ж далёка? Хаця ў Беларусі кожны дзень можна святкаваць дзень дурня. Шмат хто лічыў, што трэба змяніць Ярмошыну, і ўсё наладзіцца. Не наладзіцца. Тут, так кажуць, адна варона скала, другая на кол. Нічога не змянілася. І не зменіцца, пакуль не зменіцца сама сістэма. Глыбоцкім раённым аддзелам следчага камітэта распачата крымінальная справа, якая нагадвае сюжэт сацыяльнай драмы з элементамі дэтэктыва. На гэты раз у цэнтры ўвагі апынулася 77-гадовая жыхарка горада Глыбокая, якая падазраецца ў крадзяжы грошай у сваёй 81-гадовай знаёмай. Гісторыя пачалася з размоваў дзвюх сябровак пра жыццё, дзе, верагодна, замачылі пенсію, згадалі сваю маладосць, абмеркавалі моладзь сучасную, якая не галадала, у горы не жыла, кватэры машыны мае, а ўсё і нечага не хапае. А як жа такая душэўная размова ды без чаркі? Вось і сербанулі сяброўкі па чарцы другой, а можа нават і больш. Пад такія сантыменты. А калі сталі разыходзіцца, маладзейшая сяброўка ўбачыла, што ў знаёмай дрэнна схаваныя 300 рублёў ад пенсіі, і яна вырашыла, што ім будзе утульней у яе кішэні. Сяброўка ж ні халеры памятаць не будзе. Але аказалася, што мазгі ў жанчыны былі на месцы, і яна звярнулася ў міліцыю. Зараз следчыя разбіраюцца ў гэтай глыбоцкай драме. Вядома, красці дрэнна, але ў гэтым выпадку мяне разбірае гонар за зямлячак. У такія гады яны яшчэ могуць і чарку за здароўе падняць. Тым часам суседняя Шаркаўшчынская раёнка правяла лічбы, ад якіх аж сэрца сціскаецца, ды кроў у жылах стыне. Выданне вырашыла падзяліцца жудаснымі лічбамі, якія нібыта адлюстроўваюць маштабы дзіцячага траўматызму ў Беларусі. У Беларусі штогод ад транспартных наездаў гіне каля 10 000 дзяцей, то не да 3,5 тысяч, а больш за 500 000 дзяцей звяртаюцца ў траўпункты з рознымі пашкоджваннямі. Але ў рэальнасці ўсё не так трагічна. Раёнка пазычыла статыстыку ў расейцаў. Там насельніцтва значна большае, адпаведна і праблемы большыя. Як жа так атрымалася? Відаць, увяла журналістка ў пошукавік, вядома ж, па-расейску, бо раёнкі зараз масава русифікаваліся. Сколько детей ежегодно гибнет в нашей стране? Вось і атрымала расейскую статыстыку. Мова ж адна. Але хутчэй за ўсё журналістцы паступіў гатовы матэрыял, а правяраць лічбы яна паленавалася ці вырашыла, што ў органах лепш за яе ведаюць. Свая ж галава патрэбна, каб фрызуры на ёй насіць, ды ківаць начальству ў патрэбны момант. Дарэчы, беларуская статыстыка тут не засакрэчаная. Вось свежая ад Белты. У Беларусі штогод гіне каля 150 дзяцей. Шмат, вядома, але ж далёка не ў тых памерах, як даводзіць Шаркаўшчынскі кліч радзімы. У Оршы судзілі камуніста і бацьку адразу аж па 2 адміністратыўных артыкулах. Што ж он такога нарабіў? Можа, жонку паганяў? Ці матам лаяўся ды спраўляў патрэбу ў грамадскім месцы? Якраз за гэта ў нулявых гадах любілі судзіць апазіцыянераў. Аршанца Дмітрыя Беляшова судзілі за дэманстраванне, выраб і распаўсюд нацысцкай сімволікі ды парушэнне парадку арганізацыі і правядзення масавых мерапрыемстваў. Як жа так? Можа, суд палічыў гэта за нацысцкую сімволіку? Або тут вырас няправільны? Замест таго, каб раздзявацца і работаць, Беляшоў вырашыў абжэрціся ды ляжаць на баку. А можа, менш хваліцца трэба было? Ды падпісваць правільна. Бо ў краіне зараз магчымы толькі адзін первый. І нечага быць свяцейшым за папу рымска. Дакладней, я бацьку лезці ў пекла наперад бацькі. У сваёй адданасці ён перабраў з ініцыятывай, не ўлічыўшы, што ў гэтай сістэме ініцыятыўнасць караецца. Зараз он на сабе пераканаецца, што далей будзе толькі лепей. Сейчас мы живем намного лучше, чем раньше. А если были БЧБшники, так ну их к чертям. Как лучше, сейчас или раньше? Конечно. Вот именно. И дальше будет только лучше. Там найлепей дапамогуць справіцца з лішняй вагой, прывядуць у парадак фрызуру, і граматыку варта было б падвучыць, каб не пісаць як апошні доўбень. Гэта гісторыя – папярэджанне для іншых падобных энтузіястаў. Не ўсе ж могуць быць Вольгай Бондаравай.
бо ёй дазволена шмат. Праўда, нядаўна яна паскардзілася на паводзіны дэпутата Ігара Марзалюка, які ў эфіры тэлебачання назваў гарадзенскую лекарку Алену Стэфановіч шваллю з Гродна. А зараз яна скардзіцца, што атрымала з лукашэнкаўскага парламенту адпіску. Бондарову такі адказ абурыў. Па яе словах, на паводзіны дэпутата ў публічнай прасторы камісіі па дзяржбудаўніцтве начхаць. Хай Марзалюк хоць усіх дактароў швалямі паназывае. У сувязі з гэтым яна пагражае, што пры нагодзе пацікавіцца, што на гэты конт думае сам Лукашенка. Яна намякае, што нібыта мае выхады, калі не на яго самого, то на ягонае блізкае атачэнне. Цікава, што там за кампрамат мае Бондарова. З гэтай нагоды згадалася пытанне з песні канца 80-х пра іншую Олю, прадстаўніцу самай старажытнай прафесіі. А можа, і сам Пуцін крышуе? Таму і няма на яе ўправы. Што ж, будзем назіраць далей. На этом у нас усё. До сустрэчы. Дзякуй за лайкі і каментары. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі або не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Жыве Беларусь! Слава Украіне!